Ai, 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 ui! И вот же эту... Все, готово? Готово. Вот, погляди, ну як тебе? Ой, все ж таки не хапает блескучек. Может, патерки повесить, не? Не, не треба, я не буду за лишними. Думаешь? Упевнена. Раз, два, три, четыре, раз, два, три, четыре, раз, два. Фізкульт, салют усім! А ви зарядку вже зробили? А ви, глядачі, малайці! Привітання, Лєсічок! Привітання. Доброго ранку, сябри! Кася, ти навошто такі буклі накрутила? Гэта не буклі, гэта локаны. Усе прынцесы такі прычоскі носіць. А я сёння, Лесік, прынцеса, а ты маім прынцам будзеш. Толькі пераапранем цябе. Што? Не хачу я ніякім прынцам быць. Але прыйдзецца, таму што болей на гарызонце падыходзячых кандыдатур няма. Ну які з мяне прынц? Придумали. Во, парты які. Тобе ж када для сяброўкі такую дробязь зрабіць. І мы што, дарэмна цэлую раніцу Касі прынцэсную прычоску рабілі? Дзяўчынкі, ачапіцеся. Ну, Лесік, не хочаш быць прынцам, ну будь, о, рыцарам. Рыцарам майго сэрца. Здарова я прыдумала. А Анюту тады ў касцюм каня перапранем. Якого каня? Якого пажадаеш? Можна гнядога, а можна ў яблыках. Ды што з вамі такое адбываецца сёння самай раніцы? Не разумею. А што тут разумець? Мне ў школе хатняе заданне далі прыдумаць сцэнку з любімымі казачнымі героямі. А ў мяне прынцэсы самыя любімыя. І таму Кася хоча, каб ты прынцам пабыў альбо рыцарам. Правільна, бо якая ж я тады прынцэса, калі ў мяне ні прынца, ні рыцара няма. А мне, значыць, прапануеш быць канём, на якім прынц прыскача выратоўваць прынцэсу ад злога цмака? Правільна, Аня. Ну што, згодная? А, Кася, можна я лепей сышчыкам пабуду, а Лесік трубадурам? Трубадурам? Гэта як у мультику пра брэменскіх музыкаў? Ну, трубадурам можна. Мне трубадур падабаецца. І там таксама прынцэса, такая прыгожая. Так, давайте хутенька гэты мультик паглядзім, каб лягчэй потым было ў вобразу ўваходзіць. Добра? А што спяваць? Ну, як трубадур у мультику спяваў? Стане сонце над лесом, толькі не для мяне. Кася, я не магу так адразу трубадурам стаць. Не можаш? Ой, гэта кепска. Я геніальны сыщык, таленавітыя. Знайду я нават прышчык на целе сланяня. Во! Вучыся, Лесік! Як геніальна наша Аня ў вобраз сыщыка ўвайшла! А я не такі геніальны. Мне часу для ператварэння болей патрэбна. А давайте вось што зробім. Зараз прагледзім другую частку мультика, а потым правядзем па ім мультивітарыну. Правільна. І я яшчэ раз за трубадурам паназіраю. Можа, тады атрымаецца яго ў тваёй касясцэнцы сыграць. Добра. Дзяўчынкі і хлопчыкі, вы таксама будзьце ўважлівымі, каб потым на ўсе нашы пытанні правільна адказаць. Чаму пераапрануліся ў звычайнае адзенне? Перадумалі сцэнку з трубадурам і прынцэсай ставіць? Не перадумалі. Проста мы вырашылі маленькую карэкціроўку нашых касцюмаў зрабіць. Яны больш сучаснымі будуць. А зараз увага! Сябры, мы пачынаем вікторыну па мультфільму па слядах брэменскіх музыкаў. Та-дам!
А перший пропоную дать слово нашей пригожей принцессе Касі. Калі ласка. Дякую, дякую. І за комплімент, і за слово. А питання у мене таке. Дзе хаваўся сышчык на лузе, калі сачыў за прынцэсай? Дзяўчынкі, хлопчыкі, а вы ведаеце? Стагаў сена! Ай, малайцы, і я ведаю! Лягчэй лёгкага пытання. Наш гледачамі адказ такі. Сышчык хаваўся ў стагах сена. Правільна! Пытання. Слухаем тебе уважливо. Откажите мне, откуда з'явився гузак на голове сыщика? Ого! Так, вунь кольки отказал. Молодцы, девчонки и хлопчики. И я так само ведаю отказ. За котелка, как и кинул трубадур, коли сябры догоняли машину с принцессой. А ню, как у собак и оглас, как у И опошнее пытание, отказ на якой мы будем чакать от глядачов по поште. И оно будет от меня. Моя шерга. Мы не супрать. Девчонки и хлопчики, слухайте уважливо. Что сгубил осел под час выступления в мультфильме «По следах бревенских музыков»? А я ведаю, ведаю, але не скажу. Упэўнена, что детки и сами нам правильные отказы напишут. Нагадываем наши адресы. Паштовы 220-807, город Минск, улица Макаёнка, 9. Ти электронный. Добраранок ТВ, слимак, gmail.com. А так само досылайте нам свои малюнки разом с отказами, какие мы с задовольнением покажем у нашей программе. А еще не забудьтеся у своих листах написать свой взрост, адрес и телефон. Это как легче было с вами связаться и подарунки переможцам дослать. А зараз, увага, треба подвести выники викторины по мультику «Грибный дожжик». Нагадываем, на какое пытание мы чакали от вас листов, сябры. Откажите мне, что у мультику «Грибный дожджик» придумал слоняня, как ягоные уши за землю не чаплялися. И правильный отказ таки, слоняня подвязал в уши стужечкой. И переможцами викторины по мультфильму «Грибный дождик» стали Виталина Пилецкая с города Борисова, Настя Толока с вёски Вероскова и Мария Фрызова с агроградка Луговая Слобода Минского района. Та-дам! Віншуем вас, дзяўчынкі! І чакайце ад нас і часопіса «Рукзачок» бандэролі з прызамі. Та-дам! Спадзяемся, вы далей будзеце такімі ж актыўнымі ўдзельнікамі нашых конкурсаў і віктарын. А зараз... Робім невялікі перапынак і глядзім мультфільм. Але спачатку вам трэба здагадацца, як яго назва. Я дам невялікую падказку. Скажу адзінае слова, якое гучала ў гэтым мультику. И какое же это слово? Рома. А, я сдогадалася. И я сдогадался. Мультфильм «Боцман и попугай». А вы ведаете, что попугай – одна из самых талиновитых и веселых птушек на нашей планете? Вось, поглядите. Смешно! И на такой веселой ноте мы развитываемся с вами, сябры. Жадаем вам цікавага дня! Новых открытий! И новых сябров! А мы сустренимся с вами, як заўсёды, зранку! У нашим добраранку!